Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. Зміцер Лукашук, журналіст Еўрарадыё, суаўтар кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя», Фёдор Паўлюченко, галоўны рэдактар «Рэформ Ньюс» у нашай студыі. Вітаю вас. Вітаю. Добрый дзень. Уласна, напэўна, вы бачылі ўжо эксперымент, які правёў Белсат. Раздрукавала наша журналістка Юлія Цельпук на прынтэры, уласна, пашпарт, потым зрабіла ў фоташопе свой фотаздымак замест рэальнага ўладальніка, і гэтае прыладанне Беларусь ID прапусціла, уласна, гэтую маніпуляцыю з пашпартам. Як вы думаеце, напэўна, першае пытанне да Змітра, ці, уласна, такія прыклады гавораць пра тое, што галасаваць будзе насамрэч досыць небяспечна ва ўсіх сэнсах гэтага слова? Ну, скажем так, для тых, хто знаходіцца за мяжой, ну, я б не сказаў, што гэта небяспечна, нейкая небяспека ёсць. Ну, адзінае што, калі рэжым дойдзе да такой ступені, што нават тых, хто прагаласаваў, іх будуць аб'яўляць, там, я не ведаю, там, экстрэмісцкім фармаваннем, тых, хто прагаласаваў, будуць таксама там нейкім чынам адціскаць маёмасць, там, ці яшчэ шукаць магчымасці неяк нашкодзіць. А вось што тычыцца канкрэтна грамадзянаў Беларусі, з якія знаходзяцца ў самой Беларусі, то гэта, безумоўна, ну, адкрывае шмат такіх тэмаў для перасцярогаў. Фёдора, ці скарыстаюцца гэтай магчымасцю прагаласаваць і спецслужбы Беларусі, як ты лічыш? Ну, я б не выключаў такой сітуацыі. Увогуле, сёння Лукашенко сустракаўся з КДБшнікамі. Магчыма, адна з прычын, чаму яны сустракаліся, гэта падрыхтоўка нейкіх правакацый на гэтых выбарах на галасаванне. Не выключаю. Дарэчы, у нас падчас аднаго з папярэдніх эфіраў, здаецца, калі быў на эфіры Александр Азараў, там прыйшоў яго прыхільнік, умоўна кажучы, у каментары пад нікам «Злой дальнабой». Гэта, здаецца, там нейкі чалавек звязаны з ці то губазам, ці то з нейкімі там спецслужбамі, ці яшчэ што. У нас таксама расследаванне было пра гэта. Да, які сказаў, што я ўсіх сваіх падпісантаў, хто падпісаны ў мяне на YouTube-канал, буду заклікаць, каб яны галасавалі за Азарова. Ну, умоўна, гэта такі закід, але я да таго, што не выключаны такі маніпулятыўны шлях, што, ну, умоўна кажучы, прыедуць у нейкую вайсковую частку, скажуць, так, пад нашым кантролем, давайте, хлопцы, усе сабе скачвайце гэтае прыкладанне і галасуйце. У кожнага з іх беларускі пашпарт. Кожны ён беларус. Кожны мае права галасаваць. За каго ён будзе галасаваць, гэта ўжо другое пытанне, але факт маніпуляцыі, ну, магчымы. Хаця б для таго, каб потым стварыць які-небудзь прапагандысцкі фільм і сказаць, о, паглядзіце, там гэтыя вось беглыя, вось што яны там могуць, нічога не могуць. Я, Зміцер, з табой не згодны. Таксама грамадзяне Беларусі, хай галасуюць. Так я і сказаў, грамадзяне была Беларусь. Што дрэннага, калі людзі прагаласуюць. А тут пытанне ўзнікае, ці спецслужбы не будуць, напрыклад, галасаваць за нейкі спіс. У іх свой, напрыклад, будзе нейкі спіс, за які яны масава прагаласуюць. Што гэта можа стварыць? Ну, у любым выпадку гэта эксперымент. Лічу, што калі менавіта яны будуць галасаваць праз свае пашпарты беларускія, ну, добра, хай галасуюць. Але калі ёсць уразлівасць гэтай прылады, то распрацоўшчыкі павінны ўжо зараз адказаць на гэтае пытанне і зрэагаваць, і неяк паказаць нам усім, што гэта не толькі небяспечна галасаваць, але і гэта будуць справядлівыя выбары. Калі будзе новая Беларусь, яны ўсе тады прыйдуць і скажуць, мы шаталі рэжым і галасавалі. З іншага боку, кажуць пра тое, што гэтыя выбары у вялікай такой хуткасці былі падрыхтаваныя, і з-за гэтага маюць быць вось такія факапы, як мы кажам. На ваш погляд, Зміцер, можа быць, да цябе пытанне, што мае ў гэтай сітуацыі зрабіць выбарчая камісія? Ці не ўвогуле гэтыя выбары можна нейкім чынам адмяніць, перанесці іх на больш пазнейшы тэрмін, каб падрыхтавацца больш дэталёва? Я не думаю, што это лепшае выйсце ўжо цяпер на гэтым этапе, таму што, ну, гэта будзе, умоўна кажучы, людзі сактывізаваліся на тым узроўні, на якім магчыма. Паўтараць потым гэта ізноў, ну, ўжо большая частка, нават тых, хто рашыўся, набраўшыся там нейкай энергіі, смеласці ці яшчэ чаго, і пайшоў, проста адсыпяцца, скажуць, да ну вас балавацца з гэтай гулькі гуляцца.
Фёдор, учора праходзіла вялікая палітычная канферэнцыя 2024. Не ведаю, наколькі глыбоко сачыў за гэтай падзеяй. Што можна ўвогуле сказаць, наколькі мне стала вядома ад маіх калегаў, якія там пабывалі, што большую увагу на сябе, напрыклад, звяртаў Павел Латушка са сваім выбарчым спісам, іншыя не так заўважна праводзяць сваю агітацыйную кампанію. Ну, я згодны. Я лічу, што моё асноўнае ўражанне, што там былі адзінкавыя палітыкі. Насамрэч не так шмат палітыкаў прафесійных і ў гэтых спісах было. Было шмат непрафесіянальных людзей, якія, ну, на мой погляд, не цягнуць палітычную ролю. Былі правакатары, былі вар'яты. Вось, ведаеш, вось гэтае адчуванне, што мы несем адказнасць, як мы прагаласуем, яна вельмі вялікая, таму што ёсць выбар, можна выбраць людзей, якія прафесіянальныя, але ёсць адказнасць выбарцаў, калі мы не паўдзельнічаем, не прагаласуем за тых людзей, якіх мы лічым адэкватнымі, то мы атрымаем даволі цікавую сітуацыю. Таму гэта адказнасць кожнага з нас, каб у гэтую коордынацыйную раду трапілі адэкватныя людзі. Зміцера, якія ўражанні? Ну, я згодны с Фёдором, потому что абсолютно розныя, абсолютно по своих магчымасцях, компетенциях, по опыту и всем остальным. И, безумоўна, я разумею тых людей, якія прыйшлі ўпершыню, якія не маюць ніякага досведу. Ну, а адкуль ён возьмецца, калі не займацца палітыкай? И тому абсолютно розныя люди, абсолютно розныя эмоцыі, абсолютно розныя пасылы и мэты пайсці туды у гэтую коордынацыйную раду. Але я думаю, што сапраўды, вот правильно сказано, галасаваць варта. Варта адказна паставіцца і зрабіць выбар, паглядзеўшы. Ну, у выніку ёсць дэбаты і эфіры на Еўрарадыё, ёсць эфіры на Белсаце, і, наколькі я ведаю, 24-го будуць вялікія такія заключныя дэбаты, дзе можна паглядзець, паслухаць, зрабіць нейкае ўражанне і прагаласаваць, каб, ну, ўсё ж такі нешта змяніць, паспрабаваць. Яшчэ вось падчас учорашняй канферэнцыі, у тым ліку размаўлялі журналісты з назіральнікамі, яны таксама казалі, што не ўпэўненыя ў тым, што гэтыя выбары ў поўным сэнсе можна будзе нейкім чынам прызнаць. Вось як з гэтым быць? Як гэта будзе, уласна, новая координацыйная рада успрынятая у тым ліку у нашых суседзей, там, на еўрапейскім кірунку, еўрапейскіх структурах? Ну, лічу, што гэта, безумоўна, не будзе парламент паўнавартасны, але гэта спроба згуляць у гэтую дэмакратычную гульню. Мы атрымаем людзей, якіх выбралі, хай там будзе некалькі тысяч чалавек. Ну, аптымістычныя зараз лічбы гэта больш за 10 тысяч, там 15 тысяч чалавек. Але гэта будуць выбары, і гэта будуць адказныя людзі, якія прыйшлі, лічаць, што яны маюць права і маюць жаданне прагаласаваць, выбраць людзей. І далей мы будзем усе разам, тых, хто ўдзельнічалі ў гэтым, несці адказнасць. У тым ліку адказнасць за гэты выбар, а разам з тым, калі мы кажам пра папярэднія склады коордынацыйнай рады, рознага кшталту былі непрыемныя сітуацыі і скандалы вельмі часта гучалі ў медыях. Ці вось гэтыя скандалы, гэты негатыўны шлейф, як кажуць, не перакінецца ён вось на новы склад коордынацыйнай рады, Зміцер? Ну, за некім перакінецца, хтосьці гэта можна наадварот скарыстаць сабе на карысць, таму што ўсё ж такі палітыка гэта такое мастацтва і чорнага піару у тым ліку. І таму, безумоўна, узяць фактычна любы спіс, і там знойдзецца на любы спіс сярод шэрагу там выдатных людзей, якіх давяраеш і за якога аддаў бы свой голас, ну, мовна кажучы, лыжка дзёгцю. І так, я ўжо не адзін раз чуў. Вот я б прагаласаваў за гэты спіс, але ў гэтым спісе гэты чалавек. Я з-за яго не буду галасаваць за гэты спіс. І так можна сказаць пра ўсе. Ну, але, ведаеце, эмоцыі эмоцыямі, а трэба ўсё ж такі падыходзіць больш сур'ёзна, паглядзець на праграмы, паглядзець на выступы, паглядзець на энергетыку у рэшце рэшт і зрабіць свой выбар. Ці ёсць нейкая яўная канкурэнцыя паміж гэтымі спісамі? Ці для беларусаў, ну, для нас, журналістаў, магчыма, крышку іначай выглядае сітуацыя. Гэтая ўся, як бы, кампанія з гэтымі дэлегатамі выглядаюць больш-менш роўна.
Ну, безумоўна, нейкая канкурэнцыя ёсць некалькі спісаў, якія адрозніваюцца, ідэалагічна адрозніваюцца, у іх розныя падыходы, заяўленыя розныя падыходы да розных праблем, да ваеннай тэматыкі, да палітзняволеных і шмат іншых тэм. Безумоўна, ёсць шэрыя, нецікавыя спісы, і я не ведаю, навошта людзі пайшлі у гэта гуляць. Калі мы кажам все ж таки пра бяспеку гэтага галасавання, Зміцер, ужо вот узгадалі мы пра тое, што могуць быць і крымінальныя справы распачатыя, могуць быць і ўкіды, і правакацыі спецслужбаў. І ўсё ж таки, калі казаць пра беларусаў, якія захочуць прагаласаваць унутры Беларусі, на што бы варта было б звярнуць увагу ў першую чаргу? Ну, безумоўна, правільныя парады даюць эксперты, што не трэба ні ў якім выпадку скачваць гэтае прыкладанне загадзя. У апошні момант ты вырашыў ўсё ж таки, прыняў рашэнне прагаласаваць, скачаў, прагаласаваў, выдаліў, вычысціў, каб нічога не было. Таму я ведаю, што людзі ёсць, якія хочуць все ж таки выказаць сваё стаўленне і прагаласаваць унутры Беларусі. Але я яшчэ раз заклікаю, выконвайце ўсе меры бяспекі. Ну і я думаю, што і на Белсаце, і ў нас мы яшчэ будзем не раз гэтую паспеем да дня галасавання абмеркаваць. Вось у нас запланаваны на чацверг эфір з Паўлам Ліберам, будзем задаваць усе гэтыя пытанні, асабліва на фоне таго эксперымента, які Белсат правёў, што яны там выправілі, не выправілі, тэст пакуль быў, ці это што. Ну, карацей кажучы, я думаю, што трэба ўсё ж таки узважліва паставіцца да этой сітуацыі. Калі мы, уласна, кажам пра выбар беларусаў унутры Беларусі, многія аналітыкі згодныя з тым, што гэтая Коордынацыйная рада мала на што будзе паўплываць на лёс беларусаў у самой Беларусі, ды і на беларусаў у самім замежжы, то які тады сэнс, што можа як бы падштурхнуць людзей прагаласаваць, улічваючы, што вы выступаеце абодва за тое, каб все ж таки галасаваць на гэтых выбарах? Ну, па-першае, я выступаю, каб галасавалі толькі тыя людзі, для каго гэта бяспечна, в першую чаргу людзі за мяжой. Па-другое, ведаеце, калі мы лічым, я пачуў гэта і на канферэнцыі, калі людзі кажуць, што вось мы прыйдзем у коордынацыйную раду і рэжым вось падзе, калі людзі так успрымаюць гэтую коордынацыйную раду, то яны памыляюцца. Гэта інструмент, каб навучыць у першую чаргу палітычны клас арыентавацца на патрэбы выбарцаў. Далей мы зможам гэты інструмент выкарыстоўваць у шмат якіх сітуацыях. Лічу, што гэты эксперымент вельмі важны, каб мы атрымалі магчымасць далей складаныя пытанні вырашаць праз галасаванне. Зміцер, пакуль не бачым нейкай уцямнай рэакцыі Святланы Ціханаўскай на гэтыя выбары, ці гэта значыць, што гэты новы орган, які сфармуецца пад уплывам гэтага галасавання, будзе з'яўляцца контрорганам офісу Святланы Ціханаўскай? Ну, ёсць такая, скажем так, падазрэнні. Я не буду гаварыць там небяспека ці наадварот, гэта добра. Хай гэта вырашаюць, разбіраюцца палітолагі і эксперты, але небяспека такая ёсць, і фактычна усе выбарчыя спісы кажуць пра тое, што, напрыклад, спіс «Еўрапейскі выбар» гэта адмыслова была створаная каманда, каб зайшоўшы у коордынацыйную раду, а плюс яшчэ ёсць, умоўна кажучы, прадстаўнікі там альбо офіса, альбо блізкія да офіса, альбо так сімпатыкі Ціханаўскай з іншых спісаў, каб аб'яднацца, і, как бы так сказаць, узяць пад кантроль офісную коордынацыйную раду. Можа быць, і так будзе. Ёсць яшчэ версія, што гэтыя спісы былі створаныя ў супрацьвагу Паўлу Латушку. Магчыма, гэта так і ёсць. Але ведаеце, калі б за коордынацыйную раду в гэтых выбарах паўдзельнічала, напрыклад, там некалькі мільёнаў беларусаў, можна было б казаць пра тое, што гэта нейкі конкурент Святланы Ціханаўскай. Зараз, пакуль Святлана Ціханаўская легітымны па ўсіх паказчыках легітымны прэзідэнт-элект, безумоўна, коордынацыйная рада гэта, не тое, што даволі слабая структура, яна яшчэ павінна папрацаваць, каб атрымаць аўтарытэт і каб за яе была будучыня. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Зміцер Лукашук, Фёдор Паўлючэнка былі нашымі гостьмі ў студыі Белсат.